Чалавек аб'ездзіў усю Еўропу ў строі багіні Венеры, напісаў пра гэта аўтабіяграфію і стаў галоўным шоуменам, а таксама абразцом мужнасці. Усё гэта Ульрых фон Ліхтэнштейн. Ульрых быў славутым рыцарам, які жыў у Аўстрыі 14 стагоддзя і вырашыў вельмі дзівацкім чынам выказаць сваё каханне да адной дамы. Ульрых вырашыў, што ў строі грэчаскай багіні Венеры будзе вандраваць ад Венецыі да Прагі і кідаць выклік абсалютна кожнаму рыцару. 300 коп'яў ён зламаў, як ён піша. Ну і ў выніку, як ён жа сам піша, гэту даму не надта ўразіла. Лепей бы купіў кветкі, напэўна. Як і ўсе мужчыны, Ульрых не надта вучыўся са сваіх памылак, таму ён ізноў адправіўся, каб уразіць даму ў такое ж самае падарожжа, і цяпер ён перапрануўся ў караля Артура. І ўсіх рыцараў, якіх ён сустракаў, ён таксама выклікаў на гэты бой. І калі ён іх перамагаў, ён іх запрашаў свой ордэн рыцараў круглага стала, якія цяпер падарожнічалі з ім, бралі гэтыя псеўданімы таксама на гонар рыцараў круглага стала і ўдзельнічалі ў розных турнірах па ўсёй Аўстрыі. Верыфікаваць праўдзівасць усёй гэтай неверагоднай гісторыі мы, на жаль, не можам, бо ведаем мы яе толькі са словаў Ульрыха ў ягонай біяграфіі, дзе ён апісвае сябе як найчароўнейшага ў свеце чалавека. Але што мы дакладна ведаем, Ульрых пражыў вельмі доўгае і добрае жыццё, бо ён пражыў ажно 75 год.